дзе наш буслік? Я не ведаю, дзе ён. Ой, прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добры вечар, сябры. Мы з Цёмам вельмі хвалюемся, бо бусліка няма доўгі час. Так, няма і няма. А можа яму патэлефанаваць? Да я ўжо 100 разоў тэлефанаваў, не адказвае. Набяры яшчэ раз. Думаеш? Угу. Ну, добра, паспрабуем. Так, Ну што там? пакуль нічога. Гудкі. Не, зноў не адказвае. Чакай, буслік! Буслік, нарэшце! Якое шчасце! Буслік, дзе ты падзеўся? Мы вельмі хвалюемся. Так, што? Рыхтуеш нешта і таму забыўся пра час? Добра, просіць прабачэння. Добра. А ён хутка прыйдзе? Зараз, зразумеў. Хутка. Добра, ну мы чакаем цябе. Давай, буслік. Ну што ён сказаў? Сказаў, што рыхтуе нейкі сюрпрыз і таму спазняецца. Сюрпрыз? Ого! А які не сказаў? Не, прыйдзе, даведаемся. Ой, люблю сюрпрызы, але не люблю іх чакаць. Я таксама, але ж давядзецца. Слухай, Цёма, давай пакуль мы пагаворым з табой пра хоббі. Пра тое, хто чым любіць займацца ў вольны час. Давай! Я шмат што люблю. Гуляць з сябрамі, праводзіць навуковыя эксперыменты, хадзіць у госці, загадкі адгадваць люблю. Ой, усё і не пералічыш. І я шмат чым люблю займацца, асабліва падарожнічаць. А, гэта зразумела, ты ж падарожнік. Так. Ой, цікава, якія яшчэ бываюць хобі? Незвычайныя якія-небудзь? Давай даведаемся. Так, уключаем. Так, незвычайныя хобі. Ух ты, вось! Ой, дай мне, я хочу прачытаць. Калі ласка. Так, адно з самых незвычайных хобі належыць Далтону Сцівенсу. Яно з'явілася з-за яго бяссонніцы. Аднойчы, калі яму чарговы раз не спалася, ён дастаў з камоды ўсе свае гузікі і пачаў іх прышываць да адзення. І гэты занятак так яму спадабаўся, што цяпер гузікі ў яго паўсюль. Ого, у яго нават машына ў гузіках. І ўвесь дом неверагодна. Так, давай яшчэ паглядзім, якія незвычайныя хобі бываюць. Зараз даведаемся. О! Ух ты! О, Ёжа Втары з Венгрыі ўжо болей за 40 гадоў збірае бібліятэку мініячурных кніг. Ёсць у яго такая, якую можна змясціць у арэхавай шкарлупіне. А самую маленькую можна ўбачыць толькі пад павелічальным шклом. Ого! Ого, а як такую кніжку чытаць? Мусіць толькі пад мікраскопам. Так. О, а вось яшчэ незвычайны занятак. Многія дзяўчынкі захапляюцца вышыўкай, а літоўская мастачка Северыя Інчараўскайта таксама любіць вышываць. Але не на тканіне, а на чым бы вы думалі? А на чым? На жалезных прадметах. Як гэта? Яна шведруе ў патэльнях, чарапках, прасах, рыдлёўках мноства дзірачак і ўпрыгожвае іх вышыўкай. Ух ты, як яна да гэтага дадумалася? Нават не ўяўляю. Ага. Але ж так прыгожа. Хто б мог падумаць, што за хобі можна прославіцца? Хоць трэба і мне паспрабаваць. І чым жа ты будзеш здзіўляць свет? Пакуль не ведаю, трэба падумаць. Ой, усім салют, а вось я. О, буслі! Ой, нарэшце, мы зачакаліся прывітання. Ну, які там у цябе сюрпрыз? Чым ты так захапіўся, што пра час забыў? А вы смеяться не будете? Не, кажы смела. Я вершы складаў. Ого, праўда? Ага. Таксама вельмі добры занятак. Буслік здорова, ну як поспехі? Сёе-тое атрымалася. Ну, дык хваліся, прачытай нам што-небудзь сваё буслінае. Слухаем з задавальненнем. Ну, добра. Верш называецца «Па суніцы». Добра ў лесе пагуляць, ды сунічак назбіраць, каб прынесці іх дадому і сяброў пачаставаць. Клас! Раз сунічка, два сунічка, і хоць ты невялічка, пад зялёным пад лістом я знайду цябе, сястрычка. Цудоўна, буслік! І там яшчэ апошнія радкі.
Буде смачно трам-парам і знайомим, і сябрам. А каб быў не толькі вершик, пасуніцы трэба нам. Вообще на что? А я уже подумал, зараз сунички достанешь и почастуешь нас. Пакуль не, але калі пойдзем у лес, то і пачастую. Правильно, толькі адным туды хадзіць нельга, а з дарослымі можна. Так что, Нестор, пойдем завтра по сунице? Бо Буслик таки смачный верш склав, аж на шлинки побегли. Дамовіліся. Буслік, ты малайчына, у цябе вельмі цудоўны верш атрымаўся. Вам сапраўды спадабаўся. Вельми, ты талент у нас, оказывается. Ой. Правда, сябры? О, чуешь, глядачи згодные. Дякую, я яшчэ магу, бо мне гэта вельмі падабаецца. Значит, складание вершаў – это твое хобби. А. До речі, я узгадал яшчэ одно свое. Откажите, чым я могу займаться з раніцы до вечера? Мульцікі глядзець. Ну так, як вы здогадаліся? Гэта даўным-даўно вядома. І ты не адзін такі, усе любяць мульцікі. Так. Сапраўды. Тады глядзім разам. Глядзім. Глядзім. Эх, Ну ўсё, час развітвацца і класціся спаць. А куды ты так спяшаешься, Буслик? Ты што, забыўся? Мы ж заўтра зранку ў лес ідзем па суніцы. Трэба выспацца. Сапраўды. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. добрай ночы і цікавых прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зорки с плюшки. Гулі все, казки все, похованные под подушки. Спять и мышки, и стрижи, спять машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.